Уладзімир Дубоўка, «О, Беларусь, моя шыпшына». О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет. У ветры дзікі мне загінеш, Чарнобылі мне зарасцеш, пялёсткамі тваімі стану, надзі ты сэрца на калю. Тваіх вачэй пад колер стане, праменне яснае люблю. Ніколі пройме з дзікім ветрам не развіваць дзявочых кос. Імкнешся да камуны свету, каб радасць красавала скрозь. Варожы шляху не зачыніць, у перашкодах дух расце. О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет.